Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. Рукамі апосталаў было ўчынена ў народзе шмат цудаў і знакаў. Усе разам сыходзіліся на ганак Саламона, і ніхто з астатніх не асмельваўся далучыцца да іх, а народ узвялічваў іх. Усё больш веруючых далучалася да Господа мноства мужчын і жанчын, так што выносілі хворых на вуліцы і клалі іх на ложках і насілках, каб хоць цень Пятра, калі ён праходзіў, упала на каго-небудзь з іх. Сыходзілася таксама ў Іерусалім з навакольных мястэчкаў мноства людзей, якія прыносілі хворых і апанаваных нячыстымі духамі, і ўсе яны вылечваліся. Гэта Слова Божие. Чытанне кнігі Апакаліпсіса святога Яна. Я, Ян, брат ваш і саўдзельнік ва ўціску, у валадарстве і ў цярпенні Ісуса, быў на востраве званым Патмас, дзеля Божага Слова і дзеля сведчання пра Ісуса. Я напоўніўся духам у дзень Господа і пачаў за сабою гучны голас, быццам трубы, які казаў: «Што бачыш, запішы ў кнізе і пашлі 7 цэрквам». Я абярнуўся, каб паглядзець, чый голас прамаўляў да мяне, і калі абярнуўся, то ўбачыў 7 залатых свечнікаў, а пасярод свечнікаў кагосьці падобнага да Сына чалавечага, апранутага ў доўгія шаты і падпярэзанага на грудзях залатым пасам. Калі я ўбачыў яго, упаў да ног ягоных, нібы мёртвы. Ён паклаў на мяне правіцу сваю, кажучы: «Не бойся, я першы і апошні, і жывы. І быў мёртвы, і вось жывы навекі вечныя. І маю ключы смерці і пекла, таму напішы тое, што ты ўбачыў, і што ёсць, і што павінна стацца пасля гэтага». Гэта Слова Божие. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Калі быў вечар таго першага дня тыдня, і дзверы дома, дзе збіраліся вучні, былі замкнёныя ад страху перад юдэямі, прыйшоў Ісус і стаў пасярэдзіне і сказаў ім: «Супакой вам!» І, сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы Господа. Тады Ісус зноў сказаў ім: «Супакой вам! Як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас». І, сказаўшы гэта, дыхнуў і кажа: «Прыміце Духа Святога. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны. На кім пакінеце, на тым застануцца». Тамаш, адзін з 12, называны Блізня, не быў з імі, калі прыйшоў Ісус. Іншыя вучні казалі яму: «Мы бачылі Господа». Але ён сказаў ім: «Калі не ўбачу на руках яго ранаў ад цвікоў, і не ўкладу пальца свайго ў раны ад цвікоў, і не ўкладу рукі сваёй у бок яго, не паверу». Праз 8 дзён зноў былі ў доме вучні ягоны і Тамаш з імі. Хоць дзверы былі замкнёныя, прыйшоў Ісус, стаў пасярэдзіне і сказаў: «Супакой вам!» Потым кажа Тамашу: «Дай сюды палец твой і паглядзі на рукі мае. Дай руку тваю і ўкладзі ў бок мой, і не будзь няверуючым, але веруючым». Тамаш, адказваючы, сказаў яму: «Господ мой і Бог мой». Ісус кажа яму: «Ты паверыў, Тамаш, бо ўбачыў мяне. Шчаслівыя тыя, хто не бачыў, а паверыў». Шмат іншых цудаў, пра якія не напісана ў гэтай кнізе, учыніў Ісус перад вучнямі сваімі. Гэта ж напісана, каб вы паверылі, што Ісус ёсць Месія, Сын Божы, і каб, веруючы, вы мелі жыццё ў імя Ягонае. Гэта Слова Пана.
Дарагія браты, сёстры, сябры. Сённяшняя нядзеля ва ўсходняй літургічнай традыцыі называецца грэцкім словам антыпасха. Анты у дадзеным выпадку не азначае штосьці супрацьлеглае ці негатыўнае, але азначае другі, другая. Такім чынам, назва сённяшняй нядзелі гучыць так: другая або новая. Але чаму другая? Навошта новая? Ці ж нам недастаткова Пасхі Ісуса Хрыста? Справа ў тым, што антыпасха – гэта тая ж самая Пасха, тое самае воскрасенне Ісуса Хрыста, але якое адбылося тыдзень пазней пасля гістарычнай Пасхі ў жыцці пэўнай канкрэтнай асобы. І гэтай асобай быў апостал Тамаш. Ён не быў з іншымі вучнямі, якім з'явіўся воскреслы Христос, таму гора і сум мучылі яго сэрца ў той час, калі іншыя апосталы радаваліся. Яго гора было настолькі глыбокім, што ён не быў у стане паверыць, не мог прыняць тое, што Господ уваскрос. Гэта занадта добра, каб быць праўдай, так, мабыць, ён разважаў. Тамаш баяўся паверыць гэтай цудоўнай навіне, баяўся даць сябе зачараваць марным фантазіям, бо баяўся быць расчараваным рэчаіснасцю. Святы Отец Ян Павел II прагнуў, каб у гэтую нядзелю пасля Пасхі мы святкавалі свята Божай міласэрнасці. Калі мы надалей будзем сузіраць нашу евангельскую сцэну, то зразумеем чаму. Вось жа Ісус чыніць акт міласэрнасці ў дачыненні апостала Тамаша. Ён яўляе яму сваё воскрасенне, яўляе яму новую рэчаіснасць. Гэты акт міласэрнасці, аднак, звернуты не толькі на Тамаша, але на кожнага з нас. Менавіта да нас звернутыя словы Господа: «Шчаслівыя тыя, хто не бачыў, а паверыў». Сённяшняе свята Божай міласэрнасці – гэта свята нашай сустрэчы з Господам. Канечне, мы не сустракаемся з ім, як сустракаем іншых людзей. Мы сустракаем яго ў нашых сэрцах. У нашых сэрцах праз малітву, малітоўнае чытанне святога Пісання мы сустракаем яго ў Еўхарыстыі. Сапраўды, дар нашай веры і сустрэчы Господа ў нашым сэрцы – вось дар міласэрнасці кожнаму з нас. Гэта дар жамчужына, якая вартая многіх скарбаў. З вамі ж быў отец Андрэй Буйніч. Жадаю всім нам благословенной і мирной недели.